Магчыма, я нікога не здзіўлю, расказваючы пра гэтага героя. Кожны паважаючы сябе беларус ведае, што Марк Шагал родам з-пад Віцебска, ну ці хаця б здагадваецца. Сённяшні выпуск не зусім звычайны. У вас ужо ёсць спойлер у выглядзе імя мастака, якое грыміць на ўвесь свет. Таму я пастараюся максімальна засяродзіцца на дэталях яго біяграфіі, каб распавесці, як хлопчыку са звычайнай габрэйскай сям'і, насуперак уяўленням аб тым, чым павінен займацца па жыцці мужчына, удалося вывучыцца на мастака, пераехаць у Парыж, знайсці сваю музу і праславіць на ўвесь свет сваё прозвішча. Вы слухаеце падкаст тутэйшыя пра выдатных беларусаў. Мяне клічуць Таня Дабрыян. Паехалі! Пачну з таго, што Марк наогул не зусім Марк. Сапраўднае імя мастака Маісей. Хлопчык рос у вялізнай габрэйскай сям'і. У яго быў адзін брат і 5 сясцёр, а самі бацькі даводзіліся адзін аднаму з трыечнымі братам і сястрой. Сумнеўна, але окей. Зробім зніжку на час. У сярэдзіне 19 стагоддзя такія рэчы ўпісваліся ў межы дапушчальнага. Сям'я Шагалаў была звязана з мастацтвам прыкладна як Лукашенка з дэмакратыяй. Галава сямейства працаваў на складзе селядцоў, а маці кіравала невялікай крамай. Чакалася, што старэйшы сын Марк як мінімум падхопіць ініцыятыву з крамай, але словамі раманістаў, у лёса былі іншыя планы на гэтага летуценнага хлопца. І як гэта часта бывае, цікавасць да мастацтва ў хлопчыка ўзнікла выпадкова. Аднойчы Марк убачыў, як аднакласнік малюе. Гэта зрабіла на Шагала вялікае ўражанне. Пазней ён успамінаў, што адразу захацеў паспрабаваць сам. Ну і, як вы ведаеце, паспрабаваў так, што зараз яго творы ведае ўвесь свет. Быў у Шагала бясспрэчны бонус – гэта падтрымка любімых жанчын. Спачатку гэта была маці, з дапамогай якой ён паступіў у мастацкую школу ў родным Віцебску. Пазней гэтую місію ўзяла на сябе жонка і муза Белла Розенфельд. Пагадзіцеся, рухацца з такой апорай па жыцці прасцей, чым сольна. Дарэчы, вучыўся Шагал у іншага вядомага мастака Юдаля Пэна, а затым працягнуў навучанне ў Санкт-Петербургу. Там Шагала ўзяў пад сваё творчае крыло Лявон Бакст. Ён, дарэчы, родам з Гродна. Гэтыя двое беларусаў былі як разлучаныя ў дзяцінстве двайняты, бо менавіта за Бакстам праз 3 гады Шагал з'ехаў жыць і пісаць у Парыж. У французскай сталіцы пачалася новая эра творчасці мастака. У Парыжы ён вывучаў кубізм, футурызм, арфізм і яшчэ шмат накірункаў з канчаткам ізм. Але адначасова Шагал ствараў свой уласны, непадобны да іншых стыль. Праца мастака не прайшла дарма. Ужо ў 1914 годзе адбылася першая выстава Марка Шагала і не дзе-небудзь, а ў Берліне. Менавіта яна прынесла першы поспех і пазнавальнасць мастаку. Напярэдадні Першай сусветнай вайны Шагал вярнуўся ў Беларусь, а праз год згуляў вяселле з музай усяго свайго жыцця Беллай Розенфельд. Вяселле было простым, без раскошы. Гэта быў мінімалізм яшчэ да таго, як гэта стала мейнстрымам. Пазней у сваіх карцінах Шагал узнавіў памятную імпрэзу з дадаваннем магічных элементаў, жаніха і нявесты, якія ляцяць, анёлаў і яркіх колераў. Усё гэта перадавала каханне маладых. І, здаецца, зараз самы час пагаварыць пра стыль Шагала. Адна з самых вядомых рыс яго творчасці – гэта выявы людзей і жывёл, якія ляцяць у паветры. Гэты элемент сімвалізаваў для мастака свабоду і рамантыку. Ёсць нават гісторыя на гэты конт. На адным з ранніх этапаў кар'еры Шагал намаляваў карову, якая лунала ў паветры. Калі адзін крытык з'едліва спытаў, чаму карова лётае, Шагал адказаў, а чаму яна не можа лётаць? Як кажуць, я мастак, я так бачу. Але калі апусціць жарты, то гэты выпадак стаў сімвалам падыходу Шагала да мастацтва, ігнараваць стэрэатыпы і дазваляць уяўленню поўнасцю кіраваць творчым працэсам. У Віцебску ўжо дасведчаны мастак не толькі асабістае жыццё ладзіў. У 1918 годзе Шагала прызначылі камісарам мастацтва ў Віцебскай губерні. Так, у тыя часы пасада магла адначасова змяшчаць і слова камісар, і слова мастацтва. На гэтай пасадзе мастак арганізоўваў выставы, ініцыяваў стварэнне культурных праграм і прасоўваў мастацтва ў масы. У гэты перыяд Шагал шмат зрабіў для развіцця мастацтва на сваёй радзіме. Напрыклад, у 1919 годзе ён адкрыў
адкрыў у Віцебску народнае мастацкае вучылішча. Сюды Шагал запрашаў таленавітых мастакоў, такіх як Казімір Малевіч і Эль Лісіцкі. Але надоўга Шагал затрымацца тут не здолеў. Праз канфлікты з Малевіча Марку прыйшлося пакінуць вучылішча. Магчыма, Малевіч верыў у сілу аднаго чорнага квадрата, а Шагал у сілу мноства кароў, якія лятаюць, так бы мовіць, не сышліся характарамі. У 1923 годзе Шагал вярнуўся ў Парыж. Гэты горад мастак лічыў другім домам. Менавіта там ён з лёгкасцю ствараў свае шэдэўры. Ну, пасля горача любімага Віцебска, вядома ж. Аднак і гэты перыяд у выніку быў зноў азмрочаны вайной, а улічваючы, што Шагал быў габрэем, заставацца ў Еўропе станавілася небяспечна. Да таго часу мастака добра ведалі ў ЗША. Гэта дазволіла яму разам з сям'ёй эміграваць у Амерыку, а праз некалькі гадоў Шагала разбіла новая гора. У 1944 годзе раптам памерла каханне ўсяго яго жыцця Белла. Удар быў настолькі моцным, што Шагал на нейкі час спыніў творчую дзейнасць, а не пісаць для мастака – гэта як перастаць дыхаць. З цягам часу Шагал аднавіўся пасля цяжкай страты і вярнуўся да творчасці. У ЗША ён займаўся роспісам вітражоў. Ён ствараў уражлівыя творы для сінагог, сабораў і грамадскіх будынкаў па ўсім свеце. Вітражы Шагала можна ўбачыць у такіх месцах, як сабор святога Стэфана ў Маньцы, Аан у Нью-Йорку і сабор у Шартры. Цікава, што ствараючы вітраж для Аан, Шагал таксама выкарыстаў выяву каровы. Гэта заўважыў нехта з каманды, маўляў, адна з фігур нагадвае карову. Шагал з усмешкай адказаў: «Карова ў маіх працах – гэта мая муза. Нават калі вы гэтага не бачыце, яна ёсць у кожным вітражы». Уласна, дзяцінства ў беларускай вёсцы не прайшло дарма. У 60-х Шагал стаў адным з самых прызнаных мастакоў свету. Яго рэтраспектыўныя выставы праходзілі нават у Лоўры. Ці ёсць большае прызнанне поспеху, чым выставы пры жыцці ў Лоўры? Мне здаецца, не. Шагал не выпускаў пэндзля з рук да самай смерці. Пасля страты Бэлы ён яшчэ змог зноў пакахаць і ажаніўся другі раз. Мастак пражыў доўгае шчаслівае жыццё і памёр ва ўзросце 97 гадоў у невялікім французскім горадзе Сен-Поль-де-Ванс. Таму абсалютна дакладна можна сказаць, што Марк Шагал максімальна рэалізаваўся ва ўсіх сферах свайго жыцця. Марк Шагал – адзін з самых вядомых нашых землякоў. Як і іншыя героі падкаста, яго прыклад вучыць слухаць сябе і упарта ісці за сваёй марай, нават калі дзеля гэтага давядзецца з'ехаць з любімага горада і прабіваць сабе дарогу ў чужой краіне. Шагал – гэта пра вернасць сабе і гучны напамін аб тым, што беларусам ёсць кім ганарыцца. І я шчыра спадзяюся, што мой падкаст умацаваў у гэта вашу веру. Дзякуй за падтрымку кожнага эпізоду і праекта ў цэлым. Да сустрэчы!